Lidi ani netuší, jak jim kožich nesluší. Ať mrzne či leje, ví, že hezky hřeje, když mráz kouše do uší. Pak si v teple posedí a tak ani nevědí, že než kožich čepice, že daleko více hřeje láska medvědí. Brum, brum, Медведики. O čem se zdá medvědům? Hlavu zadek, nohu schovej do brlohu. Brum, brum, brum. Аповеды для Ганулькі. Zaspíváme medvědům. Dobrou noc vyšel. Мядзведзі нараджаюцца ў студзені. Мілая Ганулька, у сваім лісце ты просіш, каб я табе і астатнім дзецям зноў распавёў нешта пра звяроў. Лепш за ўсё пра мядзведзяў. Я б з задавальненнем, толькі вось мядзведзікі Войта, Якуб і Мацей цяпер ужо выраслі і пераехалі ад мяне прэч. Натуральна, іхныя першыя народзіны мы святкавалі разам. Яны атрымалі ў падарунак вінаград, а таксама кніжку. Літараў яны хоць і не ведаюць, але малюнкі ім спадабаліся. Найвялікшым поспехам, вядома, карыстаўся ў іх торт. Яны ўсе ў мяне любяць салодкае. Але, як часта кажа твой тата, за часам не ўгнацца. Неўзабаве мядзведзікам споўнілася 3 гады, і гэта ўжо былі не малыя медведзяняты, а вялікія мядзведзі. Як ты сама разумееш, час ад часу я іх наведваў. І мы з імі вельмі радаваліся сустрэчы і супольным шпацырам па лесе. Але заўжды пасля гэтага мы мусілі развітвацца, і мае мядзведзі ледзь не плакалі гэтак жа, як і я. Я ўжо баяўся, што буду вымушаны цябе расчараваць, калі адбыўся, што? Слушна, цуд. У казцы мне мусіў бы дапамагчы які чарадзей, а ў жыцці мне патэлефанаваў мой сябар, сказаўшы, што ў замку ў чэшскім Крумвале нарадзіліся двое медведзянят, і што іх бацькі не могуць пра іх паклапаціцца, і што? А гэтага я ўжо не чуў, таму што тут жа сеў у машыну і паімчаўся туды. Замак у чэшскім Крумвале проста любата, але мяне цяпер цікавілі выключна медведзяняты, якія ўголас скардзіліся ў сваім закутку, што ім холадна. Мы баяліся, што яны прастудзяцца, але спачатку мы мусілі дамовіцца з дарослымі мядзведзямі, каб яны нас да іх падпусцілі, а потым... Потым я, мілая Ганулька, убачыў малых. Яны былі таксама вельмі мілыя. Я мусіў усім урачыста паабяцаць, што буду даглядаць медведзянят як след, як мядзведжы тата і мядзведжая мама ў адной асобе. Але галоўнае, Ганулька, я быў рады, што твой дзядзька цябе не расчаруе, і ў яго будзе, што табе распавесці штовечар перад сном. І вы, дзеці, таксама можаце слухаць. Я разгледзеў медведзянят як след толькі ў цёплай леснічоўцы. Яны былі прыгажунчыкі. Старэйшы быў хлопчык і атрымаў імя Гонза. Ну што, Гонзічак, падміргваеш свету? Падабаецца? Меншая медведзянятка была дзяўчынка Элішка. Глядзі, мядзведзіка, ляціць шышка, усміхніся нам, Элішка. Абое былі згаладалыя і ласаваліся малаком, якое я для іх намяшаў з розных смакотаў. Як усе немаўляткі, пасля кармлення Гонзік і Элішка з поўнымі жыватамі леглі адпачываць. Люлі, мядзведзікі, люлі, спіце ў мамы ў люлі. Можа, нешта падобнае пяюць медведзіцы медведзяняткам, хто ведае. Я так спяваць не ўмею і не спрабаваў, відаць, таму мае мядзведзікі спалі нядоўга. Алё, чуеш, ты спіш? Не, я не чуеш, а твой брацік. Слухай, брацік, можа, пойдзем крыху разгледзімся вакол? Ну, давай. Але як гэта зрабіць, калі мы яшчэ хадзіць не ўмеем? Можа, у якой мудрай кнізе можна прачытаць, як гэта робіцца. Але яшчэ будзе адразу ўзяць і паспрабаваць. Першы крок зусім няпросты. Ты дарма не вешай нос ты. Калі свет ты зведаць хочаш, так ці сяк на лапы ўскочыш. Трэба сказаць, што Гонзік і Элішка аглядалі леснічоўку вельмі сумленна, так бы мовіць, кавалак па кавалку. Нават я, калі раблю перад калядамі генеральную уборку, не здольны ўсё настолькі перавярнуць, разварушыць і перасунуць, засунуць, паадкрываць, перамяшаць, як гэта здолелі зрабіць медведзяняты. Пасля такой цяжкай працы у кожнага пачне бурчаць у страўніку. Паколькі бутэлька ў мяне адна, я даваў спачатку напіцца таму, хто згаладаўся болей, а другое медведзяня абсмоктвала маю руку. Заставалася яшчэ прыбраць пакой, і медведзяняты тут жа за гэта ўзяліся. А я ў той момант зразумеў, што леснічоўка для іх ужо замалая і што настаў час выйсці з імі на двор. Але пра гэта, мілая Ганулька, я распавяду табе ўжо ў наступны раз. Brum, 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 o čem se zdá medvědům? Hlavu, zadek, nohu schovej do brlohu. Brum, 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 zaspíváme medvědům. Dobrou noc, vy šelmy, nechrápejte velmi, nebo si zboříte dům. Honzíka a Elišku podrbejte na bříšku, strejdu fotografa nedrbejte, bacha, jen ty, co jsou v kožíšku. Brum, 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 o čem se zdá medvědům? Hlavu, zadek, nohu schovej do brlohu. Brum, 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 zaspíváme medvědům. Dobrou noc, vy šelmy, nechrápejte velmi, nebo si zboříte dům.